Для Бога любоў і для брата. Хрыстова любоў. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата. Хрыстова любоў. Благаслаўлёна Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. О, Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Супакой, узвышэнне, збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой ва ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэту святую Царкву і тых, што з вераю, пашанай, страхам Божым знаходзяць яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска, увесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых, тых, што церпяць, зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За душы ўсіх ахвяраў Другой сусветнай вайны, за дзядоў, бацькоў і родных, што тут і на кожным іншым месцы спачываюць, і за іх вечны супакой, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Спамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыць усякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому. Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, дайце хвалу велічы Яго. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе. Хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы на святую, ўсячыстую, неблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас. Прасвятлі нас ззяннем твару Твайго і змілуйся над намі. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы на святую, ўсячыстую, благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты Госпада, будзем пяяць Богу Збавіцелю нашаму, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Гасподзь Бог вялікі і ўладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, і вышыні гор належаць Яму. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Ягонае мора, Ён стварыў яго, і сушы рукі Ягоныя далі выгляд. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Мудрасць. Устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя, Алілуя, Алілуя. Слова спрадвечнае з Айцом і Духам, ад Дзевы народжанае для збаўлення нашага. Усхвалім верна і паклонімся Яму, бо Ён захацеў добраахвотна целам узысці на крыж і смерць пацярпець, і ўваскрасіць памерлых слаўным уваскрасеннем Тваім. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Са слеплымі вачыма душы маёй, да Цябе прыходжу, Хрысце, і як некалі слепанароджаны, каюся і клічу, Ты святло тых, што ў цемры, Цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амінь. Хоць Ты несмяротны зышоў у магілу, Ты знішчыў пекла ўладу і ўваскрос пераможна, Хрысце Божа. Жанчынам міраносіцам кажучы, радуйцеся, і Тваім апосталам супакой даруючы, Ты, што даеш памерлым уваскрасенне. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Бог вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Мудрасць. Чытанне Дзеяў Апосталаў. Слухайма ўважліва. У тыя дні, калі мы ішлі на малітву, нам сустрэлася адна служанка, якая мела духа прадбачання і прадказаннямі здабывала сваім гаспадарам вялікія сродкі. Ідучы за Паўлам і за намі, яна крычала: «Гэтыя людзі, слугі найвышэйшага Бога, яны абвяшчаюць нам шлях збаўлення». Так рабіла яна шмат дзён. Але Павел, раззлаваўшыся, павярнуўся і сказаў духу: «У імя Ісуса Хрыста загадваю табе выйсці з яе». І той адразу выйшаў. Тады гаспадары яе, убачыўшы, што знікла надзея на іхні заробак, схапілі Паўла і Сілу і пацягнулі на рынак да правадыроў. Прывёўшы іх да кіраўнікоў, сказалі: «Гэтыя людзі, будучы юдзеямі, падбухторваюць наш горад і прапаведуюць звычаі, якія нам, рымскім грамадзянам, нельга прымаць і выконваць». Тады натоўп паўстаў супраць Паўла і Сілы, а кіраўнікі сарвалі з іх адзенне і загадалі біць розгамі. Нанёсшы ім шмат удараў, кінулі ў вязніцу і загадалі вартаўніку пільна сцерагчы іх. Атрымаўшы такі загад, ён кінуў іх ва ўнутраную вязніцу і надзеў ім на ногі калодкі. Каля поўначы Павел і Сіла маліліся, спяваючы гімны Богу, а вязні слухалі іх. Раптам пачаўся вялікі землятрус, так што задрыжэлі падмуркі вязніцы. Адразу адчыніліся ўсе дзверы і апалі ўсе путы. Калі вартаўнік прачнуўся і ўбачыў адчыненыя дзверы вязніцы, выцягнуў меч і хацеў забіць сябе, думаючы, што ўсе вязні ўцяклі. Але Павел ускрыкнуў моцным голасам: «Не рабі сабе нічога благога, бо ўсе мы тут». Папрасіўшы святла, вартаўнік увайшоў і, трасучыся, упаў перад Паўлам і Сілам. Затым вывеў іх вонкі і сказаў: «Панове, што мне трэба рабіць, каб збавіцца?» Яны адказалі яму: «Вер у Госпада Ісуса, і збавішся ты і дом твой». І абвясцілі слова Госпада яму і ўсім, хто быў у яго доме. У тую ж гадзіну ночы ён прыняў іх, абмыў рану, і адразу ахрысціўся сам і ўся яго сям'я. Потым завёў іх у свой дом, накрыў ім стол і з усімі хатнімі сваімі цешыўся, што паверыў у Бога. Мір табе, чытанне. І твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глянь на мяне і зжалься нада мною. Алілуя, алілуя, алілуя. Накіруй крокі мае паводле слоў Тваіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце. Будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час, праходзячы, убачыў Ісус чалавека сляпога ад нараджэння. І спыталіся ў яго вучні яго, кажучы: «Раві, хто саграшыў, ён ці бацькі яго, што ён сляпым нарадзіўся?» Адказаў Ісус: «Ні ён не саграшыў, ні бацькі яго, але гэта дзеля таго, каб выявіліся дзеі Божыя на ім. Мне належыць рабіць справы таго, хто паслаў мяне, пакуль яшчэ дзень, надыходзіць ноч, калі ніхто не можа дзейнічаць. Пакуль я ў свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю і зрабіў глей са сліны, памазаў глеем вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі ўмыйся ў купальні Сілаам», што азначае «пасланы». Той пайшоў і ўмыўся, і прыйшоў відушчым. Суседзі ж і тыя, хто бачыў яго раней, што ён быў сляпы, гаварылі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», а другія: «Падобны да яго». Ён жа сказаў: «Гэта я». Тады казалі яму: «Як у цябе адкрыліся вочы?» І сказаў ён у адказ: «Чалавек, якога завуць Ісус, зрабіў глей, памазаў вочы мае і сказаў мне: ідзі ў купальню Сілаам і ўмыйся. Я пайшоў, умыўся і стаў бачыць». Тады сказалі яму: «Дзе ён?» Той кажа: «Не ведаю». Вядуць яго да фарысеяў таго былога сляпца. А была субота, калі Ісус зрабіў глей і адкрыў яму вочы. Таксама пыталіся ў яго фарысеі, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Глей паклаў ён на вочы мае, і я ўмыўся і бачу». Гаварылі тады некаторыя з фарысеяў: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не прытрымліваецца суботы». Іншыя казалі: «Як можа чалавек грэшны такія цуды рабіць?» І была нязгода паміж імі. Кажуць сляпому зноў: «А ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў твае вочы?» Той сказаў: «Гэта прарок». Не паверылі, аднак, юдэі у тое, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, хто стаў бачыць. І спыталіся ў іх, кажучы: «Гэта сын ваш, пра якога вы кажаце, што ён нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць?» У адказ ім бацькі яго сказалі: «Мы ведаем, што гэта сын наш і што ён сляпым нарадзіўся. А як ён цяпер бачыць, не ведаем, і хто адкрыў яму вочы, мы не ведаем. Сам ён дарослы, у яго спытайцеся, сам пра сябе няхай скажа. Так сказалі бацькі яго, бо баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся, каб таго, хто прызнае яго за Хрыста, адлучыць ад сінагогі. Таму бацькі яго сказалі: «І ён дарослы, у яго спытайцеся». І вось паклікалі другі раз чалавека, што быў сляпым, і сказалі яму: «Узнясі славу Богу, бо мы ведаем, што чалавек той грэшны». Ён жа ў адказ ім сказаў: «Ці грэшны ён, не ведаю, адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу». І сказалі яму зноў: «Што ён зрабіў табе, як ён адкрыў твае вочы?» Той адказаў ім: «Я сказаў вам ужо, і вы не слухалі. Што яшчэ хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць яго вучнямі?» Яны ж зганілі яго, кажучы: «Гэта ты вучань яго, а мы Майсеевы вучні, мы ведаем, што з Майсеем гаварыў Бог, а пра яго не ведаем, адкуль ён». У адказ чалавек той сказаў ім: «Гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мае вочы. Мы ж ведаем, што грэшнікаў Бог не слухае, а хто шануе Бога і выконвае волю Яго, таго слухае». Адвеку не чуваць было, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б не быў ён ад Бога, не мог бы нічога зрабіць. У адказ яны сказалі яму: «У грахах увесь ты нарадзіўся, і ты вучыш нас?» І выгналі яго вон. Пачуў Ісус, што выгналі яго вон, і, знайшоўшы яго, сказаў яму: «Ты верыш у Сына Божага?» У адказ той сказаў: «А хто ён, Госпадзе, каб я паверыў у яго?» Сказаў яму Ісус: «І бачыў ты яго, і той, хто гаворыць з табою, гэта ён». Ён жа сказаў: «Веру, Госпадзе», і пакланіўся яму. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Хрыстос уваскрос! Дарагія браты, сёстры, сябры, шостая нядзеля пасля Пасхі, нядзеля слепанароджанага або сляпога. І гэтую нядзелю мы чытаем амаль цалкам 9 раздзел Евангелля паводле Яна, які, уласна, распавядае гісторыю, якую мы пачулі, пра чалавека, сляпога ад нараджэння. І гэты тэкст, як кожны тэкст Святога Пісання, метатэкст, мае безліч розных тэкстаў, мае безліч розных сэнсаў, пра які мы можам зважаць і разважаць. Але давайте, каб трошкі структурировать гэтыя сэнсы, празважаем пра асобу Ісуса і асобу сляпога або былога сляпога, пра якіх узгадваецца ў гэтым раздзеле. І вакол гэтых двух асобаў будзем збіраць гэтыя ўсе сэнсы, якія сустракаюцца сёння на нашым шляху. Ісус. Ісус звяртаецца да сваіх вучняў і таксама да нас сёння такімі важнымі словамі. Ні ён не саграшыў, ні бацькі яго, але гэта дзеля таго, каб выявіліся дзеі Божыя на ім. Гэтымі словамі Ісус адказвае на пытанне вучняў пра тое, хто зграшыў, хто вінаваты у бядзе, у пакутах сляпога ад нараджэння. І гэтае перакананне, што за пакуты, за грэх, за разлад нясе хтосьці адказнасць, яна не толькі ў тыя часы панавала, гэтая свядомасць, але і ў нашыя часы таксама. І, канешне, у гэтым штосьці ёсць, але не заўсёды. Канешне, калі хтосьці грашыць, калі хтосьці робіць злыя ўчынкі, то гэта зразумела, яго чакаюць пэўныя наступствы. Аднак, што рабіць, як пагадзіцца з тымі пакутамі, з тым разладам, які не мае віны чалавека, данай асобы, нашай віны. І так бывае вельмі часта, што мы ў гэтым сляпым чалавеку бачым сябе. Гэта мы сляпыя, гэта мы не можам зразумець, пабачыць праўды пра сябе, не можам пераадолець наш унутраны разлад. Гэта таксама і нашы сем'і, гэта ў нашых сем'ях таксама існуе нейкая паталогія, нейкі разлад, і мы яго імкнемся пераадолець. Хто вінаваты ў гэтым разладзе? Такое пытанне мы можам сабе задаць, шукаць адказ на яго. Да нас сёння Ісус звяртаецца і гаворыць, што гэта дзеля таго, каб выявіліся дзеі Божыя у нашай сям'і, у нашым нутры. І шырэй давайце глядзець на гэтага сляпога. Мы ўбачым у гэтым сляпым і нашае грамадства, таксама якое пакутвае на ўнутраны разлад. І зноў у нас узнікае пытанне, але хто ж вінаваты? Можа, было б лепш, каб не нарадзіцца мне сляпым, бо так мог бы разважаць гэты сляпы чалавек. Чаму я нарадзіўся сляпым? Лепш мне было не нарадзіцца, лепш я б нарадзіўся бы ў іншай сям'і, у іншым грамадстве, у іншай краіне і быў бы ведушчым, але і яму, нам, нашым сем'ям, сённяшняму грамадству Господ адказвае. Гэта дзеля таго, каб выявіліся дзеі Божыя на ім. На ім. І Ісус робіць ведушчым гэтага сляпога чалавека. І не проста ведушчым. Фізычны зрок гэта яшчэ недастаткова. Ён пачынае бачыць, што ёсць дрэнна, а што ёсць добра. Вось. І цяпер давайте звернемся да асобы гэтага былога сляпога, каб пацвердзіць гэтую думку пра яго зрок, не толькі фізычны, але духоўны. Асоба сляпога, былога сляпога, гэта такі, можа быць, першы прыклад апалагета, апалагета хрысціянскай царквы або апалагета Ісуса Хрыста. Паглядзіце, што ён змушаны адказваць на пытанні, на якія сам яшчэ да канца не ведае адказу. Але ў працэсе гэтага псіхалагічнага ціску на былога сляпога з боку юдэяў адбываецца эвалюцыя яго свядомасці. Адбываецца эвалюцыя яго свядомасці. Калі мы баронім відавочную праўду, калі мы баронім відавочныя каштоўнасці, тады мы пачынаем сапраўды бачыць. Тады пачынае мяняцца наша ментальнасць, наша свядомасць. І гэта адбываецца і ўнутры нас. Гэта адбываецца унутры нашай сям'і. Наша сям'я аздараўліваецца, калі мы прызнаем відавочную праўду. І таксама, пашыраючы гэту аналогію, наше грамадства таксама аздараўліваецца і мяняецца, але толькі тады, калі мы прызнаем відавочную праўду, калі мы прымаем відавочную праўду, тады мы пачынаем бачыць, мы з сляпых пачынаем быць ведушчымі. Вось гэта некалькі сэнсаў, на якія я хацела сёння звярнуць вашу увагу. Дык будзьма жа сапраўды ведушчымі, бо гэтага хоча для нас наш Господ. Амін. Скажем все разом, все души, все думки наши, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцом наших, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за святого Отца нашего всесветного biskupa Франтишка, Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда, Боголюбного владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за Богом стероженную Украину нашу Беларусь, за урад надежную владу и войско, и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за братов наших, святоров, диаконов, монахов и всех братов и сестр наших во Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за жодных памяти засновальников этой святой церкви и за всех ранее дошедших отцов братов наших, які тут и на кожном іншом месте спочивают. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Наши молимся за доброчинцев этой святой церкви, за тех, что приносят дары, просуют и спевают ее, и за всех тут присутных людей, які чекають от Тебе богатства Твоего змилования. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Бо Ты милостивый, человеколюбный Бог, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду, и на веки веков. Аминь. Еше, супокой Господу, помолимся. Господи, змилуйся. Еше, шмат разов приходим к Тебе и молимся Тебе, добрый человек, лучше, как Ты выслушавши ласкаво нашу просьбу, очисти наши души и тело от всякой нечистости телесной и душевной, и дал нам и заслужение стать перед Твоим святым охвярником, дай Боже тем, что молятся разом с нами поспеху жития веры и разумении духовных речей. Дай им, які со страхом и любовью служат Тебе, принять без вины и осуждения святые Твои тайны, и мы достойными Твоего небесного владарства. Мудрость, как мы, будучи завсёды, подоходную могутную надо Тебе славу отдавали Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мы, Что тайны способ, мы, что тайны способ проставляем, Церпі. Отложим, отложим усе життєвые, усе життєвые клопоты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага пастара Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага, архімандрыта Сергія, пачэсных святароў, дыяканаў, праз усё духавенства Богам сцеражымую краіну нашу Беларусь, рад належнай улады, заснавальніка, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапомнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святую царкву і для ўсіх, што з верай, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзевяць дрэў мудрасці, будзьма уважныя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам. Уважлівасць святой ахвяраванню міру прыносіць. Дар міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства. Бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы, Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з небыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, які, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны ўладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы, споўніўшы весь провід дзеля нас, у ношу, якую яго выдалі, або хутчэй, калі ён сам аддаў сабе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усечыстыя, безвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё Усё, што дзеля нас здарылася: крыж, пахаванне, уваскрасенне, на трэці дзень узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Табе, Пане, Табе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую Всячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Анёл узклікнуў: «Поўная ласкі, чыстая Дзева, радуйся». І зноў кажу: радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы і мёртвых узняў з сабою. Людзі, весяліцеся, свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо слава Гасподня зазяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне, ты ж чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага Сусветнага Біскупа Францішка, Папу Рымскага, і дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сергія, захавай для святых Тваіх Цэркву ў супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі, доўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і хваліць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Няхай будуць міласць вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас Божай ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Увесь гэты дзень быў дасканалы, святым, мірным, бязгрэшным, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. за жыццё наша выдаць вольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Прасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім нам. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Кожнаму дару прынесены тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі па моры, зямлі і паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты добры жыватворчы Дух цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і бажэственная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог прыём з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, акаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыста за нас ахвяра, Цела Хрыста за нас ахвяра, Хрыстова кроў за нас пралітая, Хрыстова кроў за нас пралітая, Хрыстовы бок за нас прабіты, Хрыстовы бок за нас прабіты, Хрыстова сэрца для нас адкрытае, Хрыстова сэрца для нас адкрытае, Душа Хрыста нас асвячае, Душа Хрыста нас асвячае, Хрыстовы крыж для нас збаўленне, Хрыстовы крыж для нас збаўленне. О Хрысце Божа, праз Твае раны, О Хрысце Божа, праз Твае раны, памілуй нас, даруй правіны, памілуй нас, даруй правіны. Збаў Божа людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя Хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх уславіў Тваёю боскаю сілаю, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы сыходзіць згары ад Цябе, Айца Святла, і мы Табе славу, падзяку, пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны ўладару, спадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў, законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі у Тваё нябеснае валадарства. Дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра. Даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў, барані нас ад крыўды варожай, дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі ў нашым штодзённым жыцці, асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні, заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаны шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае узгартаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі. Не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развівацца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на ролі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую, сваё пасланство, і каб мы унеслі свой уклад у агульнае дабро тут, на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна давалі славу, пашану і пакланенне Богу, Тройцы адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос, сапраўды Бог наш, які ўваскрос з мёртвых малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, святым айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святога прарока Ісаі, мучаніка Хрыстафора, малітвамі святых слаўных і родных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў Іакіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, рассып прамені свае хвалы, дай спору працы штодзённай шэрай на лусту хлеба на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашы малот, зрадзі свабоднай, зрані шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, Віфлеем кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастаіў мяне прыняць Твае святыя дары, але ж чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка. Для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе: не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі з ложа немачных і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы правай верай і надзеяй уваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю чалавекалюбства адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і са святым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў.